Слушай, Али, смотри, как красиво. Я всегда здесь радуюсь. Когда... А может пошли вот так, по дальнему? Али. Так мы ж ищем. Вітаю, шановне господарство! Сьогодні світить сонце, а це значить, що треба спацирувати і отримувати вітамін D. Сьогодні ми вирішили поспацирувати по польській вёсці, не тільки по нашій, а по близьким до нас вёскам, і пошукати закинуті доми. Ось ці знайдемо ми їх, ці ні. Тому, кому це цікаво, пішли з нами. Пайшлі. Для тых, хто тут упершыню, мы, сям'я з Беларусі, пераехалі з Мінску ў Гданьск 3 гады таму назад. Першыя 2 гады жылі ў Гданьску, здымалі кватэру, але прыгледзеўшыся да Польшчы і польскай вёскі, вырашылі будаваць сваё жыццё менавіта тут, у польскай вёсцы. Ну бо чалавек створаны для жыцця ў прыродзе з сапраўднымі палямі, лясамі, рэкамі. А сённяшняя польская вёска – гэта яшчэ і камфорт. Дык што ж такое сёння польская вёска? Можна сказаць, што сённяшняя польская вёска гэта такія новыя, сучасныя дамы з усімі выгодамі. Польская вёска сёння гэта незалежнасць ва ўсіх сэнсах. Вось у нашым рэгіёне, напрыклад, многія людзі пераходзяць на альтэрнатыўныя крыніцы энергіі. Можна ўбачыць шмат фотавальтаек на дахах новых сучасных дамоў. І цяпер фотаэлектрычныя ўстаноўкі з'яўляюцца асноўной галіной інвестыцый у аднаўляльныя крыніцы энергіі. На ўзроўні дзяржавы Польшча падтрымлівае праекты па ўстаноўцы фотавальтаек сярод насельніцтва. Таксама некаторыя зараз устанаўліваюць адразу пры будаўніцтве цеплавыя помпы. Да, мы тут еще не были. Людзі, якія жывуць у вёсках, у большасці, канешне, жывуць выключна на сваёй зямлі, якую, дарэчы, у любы момант могуць прадаць, бо ў Польшчы прыватная ўласнасць на зямлю. І ўвогуле, палякі кажуць так: шляхціч на загородзе роўны ваяводзе. І сапраўды, польская вёска, яна вельмі сучасная сёння. Вось паглядзіце самі. Тут мы бачым, як проста у нас на вачах вырастаюць новыя дамы, з'яўляюцца невялікія вытворчасці ў вёсках, ствараюцца, канешне, працоўныя месцы. О, ну і куди ж без жабки? І тут є жабка. Ведаеце, мы шмат спацыруем па нашай мясцовасці, мы вывучаем яе. І нам вельмі прыемна і радасна бачыць, як у Польшчы людзі жывуць. А ось тут ось ми ішлі по нашій вёсцы, дайшлі ўжо до лесу, ні адной заброшкі не знайшлі, а знаходзім толькі такія новыя будоўлі. Вось вы можете бачыць. Вось тут лес. Вось. І гэта ўжо такі апошні дом перад лесам. Заброшак, як вы можете бачыць, пака што не было. Ідём далей у лес. Дарэчы, у гэтай мясцовасці, дзе мы цяпер жывём, вельмі прыгожая прырода. Сапраўды шмат палёў неверагоднай прыгажосці, узгоркаў, лясоў, пералескаў, азёраў. Прыгожа. Вы гляньце, выходзім з лесу. І во, попадаем у палі. Шановнае гаспадарства, каму падабаецца маі відэа, прашу, калі ласка, застаўце які-небудзь каментар, дайце падабайку. Ну і наогул, мяне гэта вельмі матывуе. Селя, ты зробив, що не
Шире. Папа. Все, Оль, пошли. Сапога. Бери собаку. Выйшлі з гэтых лясоў у такую невялікую вёсачку лясную. Вось ідём тут па дарозе, і насустрэчу нам едзе такі сучасны вялікі аўтобус, вязе дзяцей са школы. О, вось тут і заброшка. Закінуты дом. Гэта першы дом. Ну, выглядае так, што гэта закінуты нейкі дом. Во, насамрэч. Нас продаж, дзялка. Добра. Вось першы дом, які заставілі. І ён, судя по всему, продаецца. Вось так. А вось такая вялікая дзялка тут под гэты во коттедж. Каналізацыя можа. Вось под якую-нибудь справу можна гэта придбаць. Ну, а мы идем далей. Ну, и як і заўсёды. Вось. Гэта такая картина сучасной польской вёски. Такая привабная, классная, сучасная польская вёсочка. О, глядите. Фотовольтайки кругом. Ось так у Польші люди живуть. О, кругом пси, як заўсёды. О, гляньте, что робится. Яшчэ летом тут была толькі дзялка. А во, калі ласка, вырас дом. О, ось як бывае. І насамрэч тут вырастаюць і вырастаюць дамы, як грыбы. Вон яшчэ адзін, калі ласка. Яго таксама не было. Ну, да, два. Ось так. А, это гараж. Ну, але факт у тым, што гэтых дамоў тут яшчэ не было летом гэтым. Ось так. Дамы растуць у вёсцы як грыбы. І гэта сведчыць аб тым, што польская вёска развивается, что люди прибывают, люди хотят жить на земле. Ну и это правильно. Это добро. Вот так само новенькие. Калі падводзіць вынік пад гэтым відэо, я кажу менавіта асабіста ад сябе пра тое, што мы бачым у нашай мясцовасці, дзе мы жывём. Дык вось, знайти закінуты дом, заброшку, вельмі складана. Нам трэба было абысці не адну вёску, каб знайти адзіны закінуты дом, які выстаўлены на продаж у любым выпадку. Польская вёска сёння, яна развіваецца імкліва. І я магу сказаць, што дамы у нас тут, у нашай мясцовасці, растуць як грыбы пасля добрага дажджу. І гэта вельмі і вельмі цешыць. Вядома ж, мясцовыя органы ўлады усяляк імкнуцца і ствараюць усю неабходную інфраструктуру для людзей у польскай вёсцы. Пра гэта я расказвала і паказвала ў сваіх папярэдніх відэа. Таму абавязкова падпісвайцеся, калі вам цікава дадзеная тэма. Таксама напамінаю пра падабайкі і кубачак кавы, якім вы мяне можете падтрымаць. Пока-пока, до следующего відео.